Чаму Наўроцкі наклаў вета на закон пра праграму «Сейф»? Што далей? Ці сапраўды польская армія не атрымае 200 мільярдаў злотых? Як вета на закон пра праграму «Сейф» паўплывае на рэйтынгі ўрада і апазіцыі, і як гэта звязана з наступнымі выбарамі ў Сейм? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпотэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, перад тым, як пачнем размаўляць пра сейф, грошы, армію, давай нагадаем, як нас можна падтрымаць. Калі ласка, падтрымлівайце нас сваімі донатамі на BuyMeACoffee ці Патрыёне. Таксама нагадаю, што калі вы купіце падпіску на BuyMeACoffee, здаецца, ад другога ўзроўню, атрымаеце запрашэнне ў наш утульны закрыты чацік, дзе мы можам у жывым фармаце абмяркоўваць розныя пытанні, у вас будзе адкрыты доступ да кантакту з намі ў кожную хвіліну насамрэч. І таксама, сябры, нагадаю, што ўсё яшчэ трывае кампанія разлічэння з польскай падатковай, то бок падачу дэкларацый ПІТ. І кожная з вас можа узгадаць у сваёй дэкларацыі такі цудоўны беларускамоўны праект, на якім з'яўляецца падкаст «Зроблена ў Польшчы». Гэтыя грошы выкарыстуем на слушную справу. Ужо ў гэтым годзе вы можаце бачыць першыя эфекты, то бок нашы з вамі сустрэчы ў офлайне, якія адбываюцца штомесяц. Пры гэтым вельмі варта памятаць, вельмі важна памятаць, што наступны год, 2027, гэта год выбараў эпахальных, як кажуць усе польскія палітычныя сілы. Дональд Туск, дарэчы, вось нядаўна сказаў, што гэта будуць выбары ўсё, то бок альбо ўсё, альбо нічога. Наступны год у нас будзе вельмі інтэнсіўным, і тыя грошы, якія мы збярэм у гэтым годзе, мы зможам выкарыстаць менавіта ў годзе наступным. Таму, калі ласка, запрашаем вас, падтрымлівайце нас далей, стварайце гэты праект разам з намі. Давай вяртацца да тэмы сейф, бо шмат чытаем і ў нашым чаціку было, і ў соцсетках, што незразумела, што адбылося, ці гэта ўсё. Грашэй не будзе, увогуле, што гэта за грошы, ці што Польска зараз становіцца больш небяспечнай. Давай нагадаем, што ўвогуле гэта за праграма і на што гэтыя грошы. Спяшаюся ўсіх супакоіць. Не. Гэта не так, як паказваюць некаторыя палітыкі ўрадавай кааліцыі. Гэта не азначае, што Польска закончылася. Польска ніколі не скончыцца. Яшчэ Польска не згінала, покі мы жыем. Таму будьце, калі ласка, спакойнымі, нічога такога дрэннага не адбылося. Мы з вамі сталіся сведкамі класічнай палітычнай гуўнабужы. Я вельмі здзіўляюся, як часта гэтае слово пачало гасціць у нашым падкасце, але яно проста такое ёмкае, настолькі выразнае, што яно вельмі добра апісвае тое, што часта адбываецца на польскай палітычнай сцэне. Так часта, што хутка яно стане спонсарам нашага падкаста, я так скажу. Дакладна. Нам трэба будзе зрабіць рубрыку пастаянную, якая будзе называцца такім чынам. Карацей, вяртаючыся да праграмы «Сейф». Вельмі коротка нагадаю, што гэта агульнаеўрапейская праграма. Наш адвет Чэмберлену, то бок наш адказ Дональду Трампу ў дадзеным выпадку, праграма еўрапейскай мадэрнізацыі арміі і інвестыцый у абарончую прамысловасць. Гэта даволі вялікая праграма, бо гэта сотні мільярдаў еўра, з якіх Польшча атрымала найвялікшы кавалак торту з найлепшай вішанкай – 45 мільярдаў еўра. Гэта 185 мільярдаў злотых, калі пералічыць па сённяшнім курсе Нацыянальнага банку Польшчы. Гэта сума вялікая. Ці гэта дастаткова, каб пераламіць гэтую сітуацыю з абаронкай у Еўропе? Недастаткова, канешне. Але і так ці інакш, гэта ўжо вялікі крок наперад. Якія, дарэчы, абвінавачванні ў бок Еўрапейскага Саюза высоўваюцца з боку прыхільнікаў Дональда Трампа, агулам правых палітыкаў па ўсёй Еўропе, што Еўропа у мілітарным сэнсе гэта карлік. Еўропа, Еўрапейскі Саюз, гэта заўсёды быў перадусім палітычна-эканамічны саюз. З націскам менавіта на эканамічны складнік. Калі гаворка пра розныя службы, калі гаворка пра армію,
то супраца была даволі невялікай. Так ствараліся некаторыя структуры, напрыклад, як супольная абарона межаў і гэтак далей. Але калі гаворка менавіта пра армію, то не рабілася абсалютна амаль што нічога. Еўропа дзесяцігоддзямі карысталася парасонам абароны такім страхавым полюсам з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. І прыйшоў Дональд Трамп, які сказаў, што хола-хола, вы не плаціце грошы. Калі ласка, пачынайце плаціць і пачынайце інвеставаць у сваю армію. Дарэчы, Польшча проста перадавік у гэта. Польшча належыць чырвоны вымпел за першае месца па інвестыцыях, бо 5%, амаль што 5% ВВП. Дык Еўропа паволі пачала прачынацца, так? І адным з крокаў з'яўляецца менавіта гэтая праграма SAFE. Давай яшчэ раз пра Наўродскага. Вельмі коротка, таксама адным сказам літаральна. Сейм падпісаў гэты праект закона, перадаў прэзідэнту, і мы казалі, што ён у складанай сітуацыі. Вета хацеў Яраслаў Качынскі, быццам бы не накласці вета і падтрымаць праект было лагічна з пункту гледжання войска, нават некаторых яго міністраў, і агулам быццам бы вобразу самога Наўродскага. Карл Наўродскі, насамрэч, быў у складанай сітуацыі. У яго былі две магчымасці. Так, падпісаць, накласці вета. Пры гэтым, што адзін крок быў дрэнны з ягонага пункту гледжання, што іншы пункт быў дрэнны з ягонага пункту гледжання. Я казаў, што кожны з гэтых крокаў мае сваю логіку. Таму ці я здзіўлены тым, што сталася? Не здзіўлены. Так, былі пэўныя сігналы, што Карл Наўродскі можа нават гэтую уставу падпісаць. Былі сустрэчы розных прадстаўнікоў генералітэту, Міністэрства абароны, ураду з прадстаўнікамі канцылярыі прэзідэнта Наўродскага. Акрамя таго, былі апытанні грамадскай думкі, якія паказвалі, што ўсё ж такі большасць палякаў, не тое, каб крытычная, але ўсё ж такі выразная большасць палякаў падтрымлівае праграму SAFE. Таксама былі шматлікія галасы знутры арміі, то бок генералы, польская група зброенёва. Дарэчы, польская група зброенёва — гэта твор, які стварыла «Права і справядлівасць» у свой час. Крыцей, было вельмі шмат галасоў, калі ласка, падтрымайце. Дарэчы, я чытаў інсайты, што ў арміі ўжо нават складаліся бюджэты. Ужо былі гэтыя грошы ўжо, можна сказаць, былі амаль што выдаткаваныя. Усе чакалі толькі пераводаў на рахункі. І тут, як проста гром сярод яснага неба, прыйшла інфармацыя пра тое, што Карл Наўродскі ўсё ж такі на закон завітуе, і пачалася проста такая святая вайна. Такая гуўна божа, якіх, здаецца, паміж гэтым прэзідэнтам і гэтым урадам дагэтуль яшчэ ўсё ж такі не было. Адзін бок крычыць пра здраду дзяржавы, наўпрост пры гэтым. Кажуць пра тое, што трэба пасягнуць прэзідэнта ад адказнасці і паставіць яго перад трыбуналам стану, то бок такі імпічмент у польскім выданні. Іншы бок кажа пра тое, што прэзідэнт абараніў Польшчу ад еўрапейскай навалачы, ад нямецкіх крыжакоў і ад поўнай залежнасці ад злой Германіі. А мы сёння паспрабуем разабрацца, ўсё ж такі, што насамрэч адбываецца, якая логіка у дзеяннях гаспадара прэзідэнта, а яна ёсць. Вкіну нават, што адзін з паслоў кааліцыі абывацельскай абвінаваціў Наўродскага, што кроў польскіх жаўнераў будзе на яго руках. Давай пра логіку. Ты кажаш, што пра вету ўсё было зразумела, калі Яраслаў Качынскі абвесціў новага кандыдата на прэм'ера. Ім стаў Прамыслаў Чарнак. Мы распавядалі пра гэтага чалавека, гэта былы міністр адукацыі, адзін з найбольш яскравых прадстаўнікоў маладога пакалення палітыкаў права і справядлівасці. Пры гэтым чалавек такі даволі адыёзны, ён вельмі знакаміты сваімі рознымі выказваннямі, за якія нават часам мусіў выбачацца. Дык што азначае выбор Przemysława Czarnka? Гэта вельмі коротка, бо абяцаю нашым гледачам, што мы зробім пра Przemysława Czarnka дакладна яшчэ вельмі добры такі абгрунтаваны выпуск. Выбор Przemysława Czarnka азначае круты разварот у курсе права і справядлівасці. Разварот направа. Бо Przemysław Czarnek — гэта прадстаўнік так званай фракцыі маślarzy. То бок тых людзей, якія найбольш крута падыходзяць да палітычнай павесткі. І па поглядах яны збіраюцца канкураваць з Гжэгажам Браўнам. Бо нагадаю, што Гжэгаж Браўн адцягнуў вельмі шмат галасоў электаральных ад права і справядлівасці ў апошнія некалькі месяцаў, і ў праве і справядлівасці ёсць вельмі вялікія хваляванні на гэты конт. Карацей,
Усё гэта часткі вось аднаго ланцугу. Калі б Кароль Наўроцкі падпісаў закон о праграме сейф, гэта ішло б уразрэз абсалютны з новым курсам права і справядлівасці на выбарах у 27 годзе. Яно б не спагаджалася з антыеўрапейскай і антынемецкай рыторыкай, прыхільнікам якой з'яўляецца і Прымус Ваўчарнак, і канечне ж, Джэкаш Браўн, з якім яны збіраюцца канкураваць на выбарах. Слухай, добра, давай вяртацца да сейф. Хаця гэта таксама тэма сейф. У Кароля Наўроцкага быў свой праект Сейф 0%, які ў пэўны момант Дональд Туск назваў сейфам 0 злотых. Што гэта было такое? У суботу 7 сакавіка Яраслаў Качынскі абвесціў аб тым, што будзе Прымус Ваўчарнак. Гэта ўжо быў першы такі званочачак, які даваў зразумець, што можа надысці пазней. Пасля таго быў аўторак. Аўторак 10 сакавіка. У той дзень Дональд Туск на паседжанні ўраду абвесціў, што да яго дайшлі чуткі, што Кароль Наўроцкі збіраецца уставу завітаваць. У той жа дзень Кароль Наўроцкі запрасіў прадстаўнікоў ураду. Гэта быў сам Дональд Туск, гэта быў віцэ-прэм'ер і міністр абароны Кошыняк-Камыш, і гэта быў міністр фінансаў Анджэй Доманецкі. І яны сустрэліся у сваю чаргу з Каролем Наўроцкім, з прэзэсам НБП, то бок шэфам Нацыянальнага банку Польшчы Глапінскім і прадстаўнікамі канцылярыі прэзідэнта Наўроцкага, дзе яны паспрабавалі, гэта была такая сустрэча апошняй надзеі, апошняга шансу, так, дзе яны паспрабавалі пераканаць прэзідэнта, каб ён падпісаў. У той жа дзень, на тым жа паседжанні Кароль Наўроцкі заявіў, што ў яго ёсць свой праект. Свой праект, які яны называлі Сейф 0%. Адразу скажу, што гэта абсалютная хлусня, і ніякіх 0% там няма, але пра гэта мы яшчэ зараз паразмаўляем. Але прапагандова гучыць, пагадзіся, вельмі добра. І тогда у той момант менавіта сталася зразумелым, што праект аб уставе Сейф падпісаны не будзе. Што знаходзіцца, як выглядае ўлам гэта Сейф 0%. Нагадаю, што праграма Сейф, яна бярэцца пад 3%. Гэта тая стаўка, якую атрымалася выбіць Еўрапейскай камісіі як агульнаму арганізму. Так? І гэта значна ніжэй за тую стаўку, якую Польшча можа атрымаць як незалежная краіна, так, на міжнародных фінансавых рынках. Бо калі Польшча звяртаецца сама, то там 5,5 пад 6 нават адсоткаў. Пагадзіцеся, 6% ці нават 5. Амаль што ў 2 разы менш. А калі мы падлічым, на колькі год гэта бярэцца, бо крэдыт Сейф бярэцца на 45 гадоў, пры гэтым 10 першых гадоў плаціць нічога не трэба. Ёсць такія так званыя вакацыі крэдытныя. Дык вось, на працягу гэтых некалькіх дзесяцігоддзяў гэта дадатковыя сотні мільярдаў злотых могуць быць насамрэч. І гэта проста велізарнейшая розніца. Адкуль узяць грошы? Бо Польшча ўвесь час з'яўляецца дэфіцытнай краінай. Штогод генеруецца дзяржаўны дэфіцыт, і запазычанасць Польшчы як дзяржавы расце дзяржаўны доўг. Карацей, пасля таго, як Кароль Наўроцкі абвесціў, што ў яго ёсць альтэрнатыва, ва ўсёй Польшчы паўстало адно вельмі важнае пытанне. Адкуль узяць грошы, Кароль? І Кароль Наўроцкі патлумачыў, што гэтыя грошы ляжаць у Нацыянальным банку Польшчы. Проста мы яшчэ пра іх не ведаем. Адам Глапінскі, шэф НБП, апошнія гады актыўна скупаў золата на міжнародных рынках. Дарэчы, гэта адзін з сапраўды вельмі добрых ягоных крокаў, бо ён не ведае, ці гэта спрацавала ягоная чуйка, ці проста нейкі рэфлекс, але ён скупаў золата ў той момант, калі яно яшчэ не было вельмі дарагім. А апошнія парачку гадоў золата проста выстреліла ў сваёй цане. Дык вось, згодна з сённяшнімі рэгуляцыямі права ў Польшчы, гэтае золата проста ляжыць. Так? І пры гэтым залічваецца ў золатавалютныя рэзервы па цане, калі яго набылі. У сваю чаргу чыноўнікі з канцылярыі прэзідэнта Наўроцкага прапануюць змяніць закон, каб можна было
зрабіць аперацыю, па-польску кажуць пшэксінговання, так? То бок прадаць золата і адначасова яго адразу набыць. Такім чынам, у паперах можна будзе паказаць, што ёсць прыбытак. І гэты прыбытак можна будзе перадаць у бюджэт, бо згодна з польскім заканадаўствам 95% прыбытку Нацыянальнага банку Польшчы раз на год НБП пераводзіць у бюджэт. Вось, гэта такі закон. Акрамя таго, і чаму вось тут адразу у самім жа законе разбіваецца вось гэтая назва Save 0%. Калі у НБП не будзе прыбытку, ці калі НБП яшчэ не зможа перадаць па законе свой прыбытак у бюджэт, бо ён можа гэта зрабіць раз на год. То бок, прыкладна праз год гэтыя грошы прыйшлі ў польскі бюджэт, так? То можна будзе ўзяць пазычкі, выпусціць аблігацыі, якія таксама па стаўцы 5,5%, дарэчы. Ось. То бок, ніякіх 0% тут няма. То бок, разумееце, у дадзены момант гэтых грошай фізічна няма. І нам прапануецца пачаць рабіць нейкія махінацыі з золатам, скупаць, прадаваць, каб на паперы гэтыя грошы нібыта з'явіліся. Пры гэтым, калі гэтых грошай ўсё ж такі не атрымаецца здабыць, то прапануецца ўзяць пазычкі. Пры гэтым пастаўцы, якая амаль што ў 2 разы вышэйшая. То бок гэта у мяне ёсць увесь час такое адчуванне, што вось гэтую прапанову гаспадара прэзідэнта стварылі толькі дзеля таго, каб зрабіць прыкрыццё для рашэння, што вось калі што, у нас была альтэрнатыва, але ніхто не захацеў яе прымаць. Дарэчы, маршал Сейму Владзімір Чажасты сказаў, што ён накладзе так званае маршальскае вета. Увогуле, у польскім праве нічога такога, дарэчы, не існуе. Але ў маршала Сейму ёсць, скажам так, такая прерагатыва не пускаць нейкія законапраекты пад галасаванне. Ось. Адразу скажу, што, на маю думку, усё ж такі файна было б пусціць гэты законапраект у абарот, ось, каб ён пачаў разглядацца Сеймам, каб былі нармальныя чытанні, так, падчас якіх чыноўнікі з канцелярыі прэзідэнта і чыноўнікі з Нацыянальнага банку Польшчы змаглі б паказаць, адкуль яны гэтыя грошы ўсё ж такі хочуць узяць. Дарэчы, я чытаў меркаванні розных эканамістаў. Дарэчы, яны ёсць розныя, сапраўды, вось адразу скажу, што ёсць розныя погляды. Але большасць эканамістаў, сур'ёзных людзей, якія працуюць у інвестыцыйных банках, людзі, якія былі раней у розных урадах, у міністэрстве фінансаў, напрыклад, такія сапраўдныя эканамісты з прафесарскімі тытуламі і так далей, яны гэта ўсё называюць адным выдатнейшым польскім выразам — крэатыўна-ксінговасць. Вось, такая бухгалтарская акрабатыя. Ось, калі моя бабуля, светлая яе памяць, мела вельмі выразнейшы выраз, вось, які добра апісвае ўсё гэта. Шахер-махер. Вось, такі шахер-махер, кручу-верчу, вось, абкруціць хачу, так? І вось вам, калі ласка, 200 мільярдаў злотых. Не ўсё яно так проста. Згодна з меркаваннямі эканамістаў, фактычна, такое зрабіць можна. Вось. Але яно, нават калі і будзе працаваць, то будзе працаваць да першага меншага эканамічнага крызісу. Вось, калі раптам пачне хістацца фінансавая стабільнасць, напрыклад, у еўрапейскім рэгіёне ці на сусветных рынках, і ў той момант, напрыклад, Нацыянальны банк Польшчы можа ў нейкі момант аказацца банкротам. Ось, і нам, як усяму грамадству, даведзецца скідвацца па некалькі дзесяткаў тысяч злотых з аднаго чалавека на тое, каб пакрыць, напрыклад, дзіру ў Нацыянальным банку Польшчы. Гэта ёсць нейкая альтэрнатыва, і вельмі файна было б абмеркаваць яе вельмі па-сур'ёзнаму на паседжаннях Сейму, дзе розныя эксперты з розных бакоў маглі б сказаць сваё слова. Але адначасова з гэтым я схіляюся вось менавіта да меркавання тых сур'ёзных эканамістаў, якія кажуць, што гэта вельмі і вельмі рызыкоўна. Што мы маем? Вета на закон накладзена, праект прэзідэнта таксама, павedzmy, пусты, ён не будзе далей ісці нікуды. Гэта хутчэй было быццам бы камунікацыйная такая кампанія, што паказаць, што вот у нас ёсць альтэрнатывы, яны не хочуць. Давай адкажам на важнае пытанне. Ці сапраўды атрымаецца... то бок, зараз выглядае як? Закон не падпісаны, праграмы Сейф не будзе, праграмы Сейф 0% таксама не будзе. Польская армія застаецца без грашэй.
Ці гэта так? Не, насамрэч, польская армія без грошай не застаецца. І вось тут, скажем так, стукнуліся ілбамі дзве прапаганды. З аднаго боку, мы бачым прапаганду, якую выкарыстоўвае права і справядлівасць, якое чамусьці пачало раскручваць тэму, ну, не чамусьці, логіка у гэтага ёсць. Пра нямецкіх крыжакоў, пра тое, што гэта ўсё пад Германію. Пад нямецкім бутам. Вось, пад нямецкім бутам, так, вось. Але гэта ўсё ўкладваецца ў логіку перадвыбарчай кампаніі. Проста нагадаю нашым гледачам, што мы знаходзімся ў рэжыме перадвыбарчай кампаніі, якая распачалася 1 чэрвеня 2025 года. Вось, у той вечар Кароль Навроцкі перамог на прэзідэнцкіх выбарах. І пачалася кампанія па выбарах у Сейм. І мы ўвесь час знаходзімся ў гэтым. І гэта ўсё вельмі выдатнейша укладваецца вось у логіку таго курсу на выбарчай кампаніі, які абрала права і справядлівасць. Ось. З іншага боку, мы бачым словы пра нацыянальную здраду, пра здраду дзяржавы. Вось гэта, дарэчы, сказаў маршал Сейму Владимир Шужасты ў інтэрв'ю. Вось. Абурэнне, канешне, з боку міністра абароны Касіняка-Камыша. Дарэчы, мы ж распавядалі так, што Касіняк-Камыш гэта вось такі связны. Ось. У яго даволі добрыя стасункі з спадаром прэзідэнтам Каролем Навроцкім. Ён таксама вельмі моцна гэта крытыкаваў. Ну і яно не дзіўна, бо ён усё ж такі галава вось гэтага міністэрства абароны, якое адказна, якое з'яўляецца бенефіцыентам, так, гэтых грошай. І таксама яму трэба падтрымліваць вельмі добрыя стасункі з усім генералітэтам, з так званым афіцэрскім корпусам польскай арміі, які гэтых грошай сапраўды чакаў, так. Якая сітуацыя адбываецца ў дадзены момант? Гэтыя грошы будуць. Вось Польшча гэтыя грошы атрымае. Адзінае што, без адпаведнага закону, якім вось была устава па праграме SAFE, гэтыя грошы будзе больш складана выдаткаваць. І тут таксама будзе патрэбны вось той жа самы шахер-махер, то бок крэатыўная ксінгоўшч. Фактычна, гэтыя грошы будуць запазычаныя, ось іх будзе крыху цяжэй размеркаваць ва ўсе тыя ведомства, якія павінны былі на гэтыя грошы атрымаць. То бок, між іншым, напрыклад, Страж гранічна, між іншым, напрыклад, паліцыя. Вось тут трэба будзе сапраўды крыху пагімнастыкавацца, каб паміж рознымі міністэрствамі гэтыя грошы паперакідваць. Вось, мне асабіста гэта вельмі не падабаецца. Я вельмі не люблю, калі дзяржава займаецца вось такімі вось рэчамі. Лепш усё зрабіць згодна з літарай закону, калі ўсё чётка прапісана. Вось, дарэчы, права і справядлівасць. Увесь час, і, дарэчы, Кароль Навроцкі у сваім выступе у чацвер, калі ён наклаў вета, ён звярнуўся да народу са зваротам орэнджа, так, дзе ён паспрабаваў патлумачыць. Гэта, дарэчы, здаецца, быў першы выпадак, калі Кароль Навроцкі тлумачыў нейкае вета менавіта на шляху орэнджа, такого афіцыйнага звароту. Ён пасля кожнага вета публікуе нейкае тлумачэнне на сваім сацыяльных сетках, прэс-канферэнцыях і так далее. А тут быў менавіта зварот. То бок найвышэйшая ступень камунікацыі прэзідэнта з польскім народам. Ён там тлумачыў, што яго вельмі непакоіць механізм умоўнасці, які прапісаны ў праграме SAFE. Пры гэтым на механізм умоўнасці некалі пагадзілася права і справядлівасць. Урад Матэуша Маравецкага пагадзіўся на тое, каб дадаць да еўрапейскага права вось гэты механізм умоўнасці, што калі нейкая краіна не выконвае стандартаў, на якія мы ўсе ў Еўрапейскім Саюзе пагадзіліся, то гэтая краіна можа пазбаўляцца нейкай часткі грошай. Але пры гэтым сярод краін, якія скарыстаюцца праграмай SAFE, знаходзіцца, напрыклад, Італія, якая кіруецца прадстаўнічкай правых менавіта вялікай сяброўкай Матэуша Маравецкага Джорджа Мелоні. Там ёсць нават Віктор Орбан, ось, які, ну, дакладна ніякі не лявак. І ўвогуле, скажем так, втычка, кажуць, Владзіміра Пуціна у Еўрапейскім Саюзе, але яны таксама пагадзіліся на гэтую праграму і чакаюць на гэтую грош. І толькі мы у Польшчы выглядаем цяпер як нейкі цырк. Усе астатнія краіны рыхтуюцца гэтыя грошы выдаткаваць, бо першыя пераводы Міністэрства абароны розных краін атрымаюць ужо цягам некалькіх тыдняў. І толькі мы выглядаем як нейкая малпачка з гранатай, прабачце, якая атрымала выдатнейшы інструмент для фінансавання ўласнай арміі, але не хоча ім скарыстацца, бо мы ў Польшчы, у сэнсе, вырашылі заняцца тым, што любім найбольш.
польскай вайной. І, на жаль, на гэтым вельмі моцна трацяць нацыянальныя інтарэсы Польшчы. Ці я асабіста лічу гэты крок прэзідэнта нацыянальнай здрады? Не. Ці я лічу яго ганебным? Так. Бо прэзідэнт Польшчы, ён адначасова з гэтым і галоўнакамандуючы, вярхоўны галоўнакамандуючы польскай арміяй. Ён таксама нясе адказнасць за развіццё польскай арміі. І, на жаль, я думаю, што ягоная папулярнасць у шэрагах польскай арміі таксама можа пахіснуцца. Гэта таксама не вельмі добра, на мой погляд. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Прамакод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Сыркі пансэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Давай паразмаўляем пра ўплыў патэнцыяльны амерыканцаў. Быццам бы, я, прынамсі, чуў такія размовы, што, магчыма, гэта амерыканцы папрасілі піс, бо гэта грошы, ведаеш, якія будуць вытрачацца на еўрапейскі спрэнд менавіта, там, тэхналогіі, тэхніку і так далей. Амерыканцы б хацелі, каб куплялі ў іх. Што ты пра гэта думаеш? Так, насамрэч, я нагадаю, што ў вечар, калі Дональд Трамп... не вечар, гэта быў ужо... У Польшчы гэта была раніца. Калі Дональд Трамп афіцыйна перамог на апошніх прэзідэнцкіх выбарах у Злучаных Штатах Амерыкі, правая частка польскага сейму стоячы скандавала Дональд Трамп у сейме. Гэта быў першы выпадак у польскай гісторыі, калі польскія дэпутаты такім чынам выказалі нейкую падтрымку іншаземнаму палітычнаму дзеячу, насамрэч. Права і справядлівасць зрабіла суцэльную, поўную стаўку all-in менавіта на Дональда Трампа. Стасункі з амерыканскай адміністрацыяй у іх вельмі добрыя. І, дарэчы, апошнімі тыднямі было шмат сігналаў, што амбасадар США Том Роуз наведваў некалькі разоў, напрыклад, канцылярыю прэзідэнта Рады міністраў, канцылярыю прэзідэнта Рэчы Паспалітай Польшчы. То бок ён быў некалькі разоў з візітамі ў прэзідэнцкім палацы. Таксама ён быў з візітамі ў Нацыянальным банку Польшчы. І тут ёсць канспіралагічная тэорыя, так, што Том Роуз даў загад. Дарэчы, ён публічна нават у Твітары крытыкаваў праграму SAFE. То бок, разумееце, яно ўсё так выглядзіць, што амерыканцы апошнія пару гадоў, некалькі ўжо насамрэч гадоў, кажуць: Еўропа, калі ласка, пачынай будаваць сваю абарону, пачынай вучыцца бараніць сябе. Еўропа прачнулася, падумала, што зрабіць, пачынае нешта рабіць, а амерыканцы, як у тым меме, сядзяцца ў такой позе і кажуць: а мы ўжо не хочам, каб вы гэта рабілі. Бо вы купляеце не ў нас. То бок, я нагадаю проста словы Радослава Сікорскага, з якім я, дарэчы, згодны. І тут, сур'ёзна, гэта незалежна ад поглядаў палітычных. Не заўсёды можа быць так, што інтарэсы вялікага брата, якім з'яўляюцца ЗША, будуць поўнасцю супадаць з інтарэсамі меншага брата, якім з'яўляецца Рэч Паспалітая Польска. То бок, ці ў даным выпадку не сталася так, што перамаглі проста інтарэсы лабістаў амерыканскіх карпарацый, якія хочуць прадаваць у Польшчу ўсё больш і больш вайсковай тэхнікі. Пры гэтым вайсковай тэхнікі, якой мы не заўсёды зможам скарыстацца. Гэта па-першае. Па-другое, амерыканская вайсковая тэхніка, яна, безумоўна, вельмі добрая. Але ці не павінны мы адначасова з гэтым развіваць сваю ўласную абарончую прамысловасць? Дарэчы, у апошніх выпусках я таксама пра гэта казаў, што SAFE дае магчымасць менавіта інвеставаць у нашу радзімую, айчынную абарончую прамысловасць. Так, у супрацы, напрыклад, з Германіяй і іншымі краінамі Еўрапейскага Саюза. Але слухайце, мы з'яўляемся часткай Еўрапейскага Саюза, а Германія з'яўляецца нашым найгалоўнейшым, найважнейшым эканамічным партнёрам. Калі вам так перашкаджае тое, што мы супрацоўнічаем з Германіяй, так давайце ў такім выпадку ўвогуле разарвем дыпламатычныя стасункі, зачынім мяжу і перастанем гандляваць.
гэта будзе дзеянне дакладна як у пагаворцы на злосць маме адмарожу сабе вушы. У дадзеным выпадку я вось, дарэчы, пісаў твіт пра тое, што перамаглі шкурныя партыйныя інтарэсы і інтарэсы лабістаў амерыканскіх карпорацый. І я свайго гэтага меркавання прытрымліваюся, бо ёсць палітычная логіка. На жаль, праграма SAFE сталася часткай вялікай палітычнай гульні перад наступнымі парламенцкімі выбарамі. І, канешне, лабізм з боку амерыканскіх карпорацый, якія, канешне ж, зацікаўленыя у тым, каб атрымаць чарговыя дзесяткі мільярдаў еўра ад нас на закуп іхняй зброі. Вось давай пра кантэкст выбараў і да партыйных вось гэтых приколаў, скажу так. Пачнем спіс. Ці сапраўды ПіС нешта выйграе на наступных выбарах вось праз тое, што яны такія анты-сейф, пралабіравалі, каб Караль Наўроцкі не падпісаў гэты закон? Гэта ўкладваецца ў антыеўрапейскую рыторыку. Вось. І права і справядлівасць перад наступнымі выбарамі дакладна зрабіла стаўку на тое, каб не шукаць, не пашыраць базу свайго электарату, напрыклад, сярод моладзі, сярод больш цэнтровых выбаршчыкаў. Не. Яны хочуць вярнуць тое, што забраў у іх Гжэгаш Браўн. Вось адсюль і рыторыка Прымаслава Чарнка, да якога мы яшчэ вернемся у адным з найбліжэйшых нашых выпускаў, бо пра гэтую глыбу дакладна трэба рабіць вельмі такі сур'ёзны і падрабязны выпуск. Вось. Гэта ўсё ўкладваецца ў гэтую логіку. Яны будуць галоўнай тэмай з боку менавіта правых палітычных партый на надыходзячыя выбары будзе першая антыеўрапейскасць, другое антынемецкасць. Вось. Гэта вось будуць першыя два пасылы. Я вельмі спадзяюся, што да гэтага ізноўку не дададуць бедных няшчасных мігрантаў, але думаю, што, на жаль, яно ўсё ж такі недзе там таксама будзе праскокваць. Паглядзім, наколькі моцна. Вось. Але дзеянні па праграме SAFE дакладна вось трапляюць у гэтую вось абойму. Так, і ўсё вельмі лёгка тлумачыцца вось гэтай палітычнай логікай. Што будзе з урадам? Дональд Туск ці можа, не ведаю, расчароўвацца і сумаваць праз вета, ці наадварот лікаваць і Гэта вельмі добрае пытанне. Так вось, бо слухайце, нягледзячы на тое, што Дональд Туск паказвае ў соўшал-медіях паўсюль агулам вялікае абурэнне тым, што зрабіў Караль Наўроцкі, Дональд Туск у глыбіні сваёй душы адкаркоўвае шампанскае. Ось. Бо Караль Наўроцкі сваім вета даў проста выдатнейшае паліва Дональду Туску. Агулам ёсць такое адчуванне, што увесь гэты закон па праграме SAFE і вось гэты шум медыйны, які быў зроблены, створаны вакол праграмы SAFE, што калі Наўроцкі, бо, ведаеш, стварылася ўражанне, і тут таксама трэба ўсё ж такі сказаць. Менавіта ліберальным бокам, урадавым бокам было таксама створана ўражанне, што калі Наўроцкі не падпіша, то гэта ўсё. Вось, альбо пан, альбо прапаў. Так? Граў wszystko, як любіць казаць Дональд Туск. Але ўсё ж такі гэта таксама не так. Так, то бок, устава SAFE, яна не была пра тое, ці ўвогуле прыняць, ці не прыняць. Так? Бо ўрад можа прыняць і без гэтага. А яна была пра тое, як гэтыя грошы граматна выдаткаваць. Ось, пра механізмы кантролю над выдаткамі і механізмы структуры гэтых выдаткаў. Так? Ось. Цяпер яно ўсё памяшалася і будзе рабіцца на засадах усё той крэатыўнай ксенговасці, пра якую я сёння ўжо некалькі разоў казаў. Але пытанне перад тым, як ты пойдзеш далей. А ці можа быць так, што агулам гэта ўсё, ведаеш, такі план Дональда Туска, каб пазбавіць рэйтынгаў Караля Наўроцкага і паставіць яго перад складаным выбарам? Так, я просто не паспеў дакончыць, што у мяне ёсць такое адчуванне, што гэта быў такі вось ёсць такі мем польскі, але я не буду яго агучваць. Мам план які? Курда спрытны. Ось, такі класічны польскі мем. Гэта можа не выразаць, бо слова курда, яно не з'яўляецца лаянкай. Дык вось, што гэта быў такі вось план хітры, скажем так, ось, спрытны, аб тым, каб вось загнаць Караля Наўроцкага ў такую пастку. Ось, і калі сапраўды такі план быў, то яно часткова атрымалася. Ось, бо Каралю Наўроцкаму ў дадзены момант цяжка патлумачыць сваё рашэнне тым людзям, якія не з'яўляюцца бетонным электарата права і справядлівасці. Бо вось гэты бетон,
так жалезны тварды электарат, іх вось там 20 там 3-25%. Яны свята вераць у тое, што кожнае дзеянне Карла Навроцкага слушнае. Ось. Дарэчы, з другога боку, з боку ліберальных, знаходзіцца такі ж самы бетон. Вось, насамрэч. Гэтыя бетоны, яны вельмі падобныя, толькі яны на розных полюсах знаходзяцца па сваіх поглядах. Нават прыхільнікі Карла Навроцкага ў чацвер і ў пятніцу вечарам яны маніфеставалі перад прэзідэнцкім палацам. Была вялікая маніфестацыя з плакатамі, што вось паўстрымалі нямецкіх крыжакоў. Дзякую, Карл Навроцкі, за нашае шчаслівае дзяцінства. Ось, пры гэтым сярэдні ўзрост удзельнікаў, судзячы па відэа, быў прыкладна так 70+. Вось, ну, нормально. Вось, маюць права людзі маніфеставаць. Гэта абсалютна нармальна. Пры гэтым, слухайце, гэта ж сітуацыя, яна можа ось Карлю Навроцкаму яно можа зрабіць візерунковую, то бок іміджавую праблему. Перадусім вось у арміі, так вось у ягоных стасунках з генералітэтам, з афіцэрскім корпусам. Але для права і справядлівасці і для грамадзянскай кааліцыі гэта выдатнейшая паліва. Гэта дзве партыі, якія на хвіліначку яны існуюць і кіруюць Польшай. Польша ўжо 25 гадоў беспрерыўна. Толькі дзякуючы таму, што ўвесь час палярызуюць да скрайнасці польскае грамадства, накручваюць спіраль польска-польскай вайны. Ось. І яны і права і справядлівасць, і грамадзянская кааліцыя атрымалі вось цяпер гэтае паліва. Ось. І гэта проста паказвае адначасова з выбарам Чарнка на кандыдата на прэм'ера. Ось. І іншыя розныя рэчы. Яны паказваюць, што надыходзячыя выбары яны будуць яшчэ больш вострымі, аніжэлі выбары прэзідэнцкія. Бо, ну, па-першае, гэта будзе гра ў wszystko, так, як сказаў Дональд Туск, канечне. Як у чарговы раз. Гэта вось, на маёй памяці, гэта ўжо 10-я, здаецца, гра ў wszystko. Вось. Але ўсё ж такі выбары ў Сейме, яны важнейшыя ад выбараў прэзідэнцкіх. Так, бо менавіта ў Сейме знаходзіцца вось гэты цэнтр сілы, і уся моц ось польскай дэмакратыі, так. І менавіта той, хто мае большасць у Сейме, мае больш інструментаў для кіравання гэтай краінай. Окей. Давай падсумоўваць. Вось адкажам коротка яшчэ раз на галоўныя пытанні. То бок, што азначае гэтае вета, ці страціла Польшча грошы, як гэта паўплывае на партыйнасць? Польшча грошай не страціла. Ось. Грошы Польшча атрымае. Адзінае, што яна іх атрымае крыху, ну, скажем так, не праз парадныя дзверы, а праз вокны, дзверы на балконе і гэтак далей. Ось. Гэтыя грошы можна будзе выдаткаваць, але трэба будзе пазанімацца ось крыху ось гэтай такой эквілібрыстыкай бухгалтарскай. Так, і спрабаваць паперакідваць гэтыя грошы паміж рознымі міністэрствамі. Гэта ўсё магчыма, канешне. Ось, нягледзячы на тое, што Карл Навроцкі грыміць, што пацягне да адказнасці, ось тых, хто будзе гэтыя грошы такім чынам запазычваць і выдаткаваць, але слухайце, што цікава. Урад зробіць гэта на падставе закону, які прыняла ў 22-м годзе права і справядлівасць. Гэты закон называецца «Устава о обороне Ойчызны», якая дазваляе ураду зацягваць, па-польску кажу, браць пазычкі вось такім чынам. Дарэчы, Ярослаў Качынскі ў 22-м годзе. Дарэчы, у той момант ролі былі наадварот. Сённяшняя кааліцыя крытыкавала урад права і справядлівасці за тое, што яны хочуць браць такім чынам пазычкі. І Ярослаў Качынскі ў адным з інтэрв'ю тады сказаў: «Лепш быць у даўгах, аніжэлі быць акупаваным». Вось. А цяпер усё яно пайшло наадварот. Дарэчы, вось яшчэ адзін прыклад з такой, скажем так, крыху крывадушнасці. Дарэчы, крывадушнасць, яна ёсць і з аднаго боку палітычнай сцэны, і другога. Ось будзем шчырымі. Усё залежыць ад таго, хто ў дадзены момант кіруе, а хто знаходзіцца ў апазіцыі. Ну, звычайна, лагічна. Ось, Марыуш Блашчак, ён жа быў міністрам абароны падчас ураду Матэуша Маравецкага. Яшчэ ў грудні, у снежні, то бок 2 месяцы таму, 3 месяцы таму, ён пісаў у Твіттары і публікаваў карцінкі, дзе моцна хваліў праграму «Сейф», казаў, што гэта неверагоднейшы шанец для Польшчы, і лаяў урад Дональда Туска за тое, што яны так не спяшацца з тым, каб гэтыя грошы атрымаць. Разумееце, мінула 3 месяцы, і проста ось прыйшоў загад.
прыйшоў загад ад Ярослава Качынскага, што ўсё, робім стаўку на антыеўрапейскасць, антынемецкасць, абсалютную праамерыканскасць. Гэта нашы прыярытэты на дадзены момант, і наратыў проста змяніўся на 180 градусаў. Пры гэтым інтэрнэт нічога не забывае. Вось, у інтэрнэце ёсць усё. Калі ты нешта напісаў у інтэрнэце, то скрыны дакладна будуць, асабліва калі ты публічная персона. Гэта проста нам у чарговы раз паказвае ў тое, што гэта ўсё неверагодна цынічная палітычная гульня. Пры гэтым і з аднаго і другога боку, будзем шчырымі. Вось, тут няма анёльчыкаў і дэманаў. Вось, яны ўсе сябе вартыя. Вось, насамрэч. Вось, адзінае, што вельмі не хацелася б, каб у выніку вось гэтай цынічнай палітычнай гульні страціла польская дзяржава, страціла бяспека польскай дзяржавы, а бяспека польскай дзяржавы гэта яшчэ і бяспека ўсіх нас з вамі. Бо мы тут жывем, і мы хочам, каб адчуваць сябе тут бяспечна, каб ніводная варожая краіна ось, сюды не хацела сунуцца. Грошы гэтыя будуць выдаткаваныя. Грошы пойдуць на развіццё польскай арміі. Магчыма, крыху інакш, чым гэта вось закладалася. Магчыма, структура выдаткаў будзе крыху іншая. Магчыма, не атрымаецца так шмат інвеставаць менавіта ў развіццё прамысловасці. Ось, але ўсё ж такі гэтыя грошы будуць. Але, на жаль, праграма Сейф сталася проста часткай вялікай палітычнай гульні. Добра, слухай, вельмі файны спіч, асабліва пра тое, што гэта ўсё наша бяспека. Я проста падсумую максімальна хутка і коротка. Кароль Навроцкі наклаў вета на закон пра праграму Сейф. Пры гэтым да ўрада гэтыя грошы ўсё роўна дайдуць і будуць вытырчаны на польскую армію і на іншыя службы. А агулам вета Кароля Навроцкага укладваецца ў стратэгію ПіС перад выбарамі ў Сейм. Гэта і кандыдат на прэм'ера Przemysław Czarnek, і вета, то бок ПіС ідзе па свой страчаны электарат у больш правы бок. Вось. Ну і у выніку пытання бяспекі, на жаль, мы хоць часта казалі пра тое, што рэгулярна нават, што вось ёсць нейкая панадпартыйная згода хаця б у пытанні бяспекі, на жаль, апынулася, што так не ёсць. І пытанне бяспекі стала партыйнай гульнёй, і у выніку быццам бы на самой справе выйгралі быццам бы ўсе. Зноў і ПіС паказаў палярызацыю, і кааліцыя паказала палярызацыю, усе па крышчыку выйгралі. Кароль Навроцкі, магчыма, там у дальшай нейкай перспектывы страціць. Так, праз вось гэты свой такі візерунак, імідж чалавека, які быццам бы такі моцны пра армію, пра бяспеку, але ў выніку як бы не дазваляе арміі атрымаць вось гэтыя грошы, быццам бы супраць гэтага. Але в суме все атрымалі то, што хотели. Ну, и хочу просто еще напрыканцы попросить наших дорогих глядачоў, які сёння нас глядзяць, калі ласка, напишите свае меркаванне. Ці вы згодныя з ветам спадара прэзідэнта Кароля Навроцкага? Калі вы згодныя, што ён пагаджаецеся з ягоным ветам, то, калі ласка, напишите чаму, мне таксама будзе цікава пачуць вашу матывацыю. А калі вы не пагаджаецеся з гэтым ветам, то таксама пішыце, калі ласка, будьце актыўнымі ў каментарах, бо гэта вельмі добра дазваляе нам прасоўваць наш контент і лепш рэагаваць алгарытмам на нашыя чарговыя выпускі. Вось, будзем удзячныя за кожную вашу актыўнасць. Дзякуй, што былі сёння з намі. Працягвайце нас падтрымліваць і да сустрэчы ў наступным выпуску.